І сёння вось з нагоды гэтага свята Дня маці мы хацелі паразмаўляць са спадарняй Таццянай Севярынец, маці палітвязня Паўла Севярынца. Аднак аказалася, што сёння спадарню Таццяну, якой 66 гадоў, затрымалі ў Дзень маці. І таму я зараз маю гонар паразмаўляць са спадарняй Ганнай Севярынец, дачкой Таццяны, пісьменніцы, настаўніцы, а таксама сястрой палітвязня Паўла Севярынца. Спадарня Ганна, добры вечар. Добрый вечер. Нягледзячы ні на што, ўсё ж такі хацеў бы перадусім павіншаваць вас з гэтым днём маці, светлым днём, пазычыць здароўя для вас, для ўсёй сям'і і ўсё ж такі запытаць, што цяпер са спадарняй Таццянай, на якой падставе ўвогуле яе павезлі ў изолятор? Маму затрымалі на выходе з хаты, і яна выходзіла ісці на суд. І павінен быў адбыцца суд па нейкіх там протаколах за мінулыя акцыі. Я завезлі ў Раус. У Раусе была прафілактычная гутарка з нагоды марша пенсіянераў учорашняга, у якім яна ўдзельнічала, і гэта апошняе, што мы дакладна ведаем. А пасля бацьку патэлефанавалі і сказалі, каб ён прынёс маме неабходныя рэчы, бо яе адвозяць у ІВС. Гэта ўсё, што мы ведаем. Я так разумею, што яе пакінулі да суда менавіта па марше пенсіянераў. Яшчэ раз хацеў бы падкрэсліць, што спадарні Таццяне 66 гадоў, то бок мы маем цяпер, бачылі ў Менску, як супраць маршу пенсіянераў прымянялі светлашумавыя гранаты, пярцовы газ, цяпер таксама пераслед саджаюць па сутнасці ў ізалятар да суда удзельнікаў вось такіх шэсцяў. Спадарня Ганна, ведаю таксама, што вашу маці не так даўно судзілі за тое, што яна вынесла на балкон чырвона-белы сцяг. І маці, і бацьку ім прад'явілі, значыцца, што яны ўтварылі незаконны пікет на сваім балконе. Прычым это не балкон, это лоджия, это па законе кватэра. Ну, вось быў незаконны пікет, быў суд і прызначылі маці штраф, а бацьку папярэджанне. Таксама вось мелі ў суботу такую падзею, што Лукашенко прыйшоў у СІЗА КДБ і сустрэўся з некаторымі палітвязнямі. Некаторымі, не ўсе там былі прысутныя, у прыватнасці палітвязні Мікалай Статкевіч і ваш брат, спадар Павел Севярынец. Іх там не было. Спадарня Ганна, на вашу думку, чаму Лукашенко з імі вось так не сустрэўся пад камеры, пад фотаздымкі прэс-службы? Чаму не было вось гэтых палітыкаў на гэтай сустрэчы? Ну, таму што гэтыя палітыкі, это відавочна, гэта ўсім вядома, ніколі не пойдуць на дыялог з гэтай злачыннай улады. Таксама памятаем, што Павел Севярынец асабіста браў яго інтэрв'ю да таго моманту, як яго пасадзілі ў вязніцу ў чэрвені. Цяпер Павел Севярынец практычна 4,5 месяцы за кратамі. І ў апошнім інтэрв'ю ён, па сутнасці, нават прадказваў многія падзеі, якія будуць у Беларусі. Ён прадказваў, што людзі будуць масава выходзіць на вуліцы. Ён таксама казаў пра тое, што калі пратэсты будуць разганяцца, то трэба выходзіць на нацыянальны страйк. І гэта амаль што спраўдзілася ў жніўні. То бок спадар Павел, трэба падкрэсліць, што ён вось так здаўна вельмі так адданы быў гэтай ідэі менавіта супраціву узурпацыі ўлады. Так, колькі існуе гэтая ўлада, столькі Павел у самых першых шэрагах супраціву, і насамрэч, калі ён на гэты шлях вступаў, яму не было яшчэ 20 гадоў, а сёння это чалавек, якому 44, это ўсё жыццё аддадзена, ну, ўсё да сённяшняга моманту аддадзена на барацьбу. І, канешне, Павел разумеў і логіку, і працэсы, і покуль ён быў за кратамі, выйшаў ягоны раман, другая частка раману «Беларусалім», і вы ведаеце, яго нават страшнавата чытаць, таму што там прадказана наше лета, прадказаны ўсе падзеі, якія ў нас цяпер адбываюцца, да лакацыяў, да Нямігі, да Стэлы, геаграфічна прадказана, дзе гэта будзе адбывацца і у якім гэта будзе такім антуражы. То бок, канешне, гэта чалавек, які ад пачатку ў гэтым руху і які вельмі добра яго разумее.
Спадарня Ганна, хацеў бы таксама вось сёння дзень маці і бачым зноў 200 жанчынаў прынамсі у сталіцы на маршы. Таксама зноў такі затрымалі вашую маці. Хацеў бы запытацца вось пра гэтую роль жанчынаў і маці ў беларускім супраціве. Чаму так атрымалася, на вашу думку, што менавіта жанчыны занялі вось гэтае пачэснае месца ў змаганні з несправядлівасцю? Ну, это наогул беларуская традыцыя. Это традыцыя, якая сыходзіць у глыб вякоў. Беларускія жанчыны, яны заўсёды былі ў першых шэрагах. І цяпер, калі ўжо і грамадства саспела да таго, каб прымаць жанчыну як такую актыўную удзельніцу ўсіх працэсаў, канешне, беларускія жанчыны з іх цягавітасцю, з іх упартасцю, з іх такім жалезным стрыжнем унутры, з іх уменнем падняць сям'ю, выгадаваць гаспадарку у любых самых жудасных умовах. Гэта беларускай жанчыне не займаць, і яны гэтым займаюцца 300-400 год. То бок это такая даўная традыцыя, тут няма нічога дзіўнага. І я вельмі ганаруся беларускамі, ганаруся беларускімі дзяўчатамі, жанчынамі, бабулямі, усімі, што яны з такой годнасцю нясуць гэтую традыцыю і зараз сталі такой самай, напэўна, важкай сілай пратэстаў. Тут таксама варта падкрэсліць, што заўсёды практычна на плячах жанчынаў найчасцей гэта і выхаванне дзяцей, і таксама клопаты і абавязкі. Спадарня Ганна, вы ж таксама шматдзетная маці, выхоўваеце дзетак, і адначасова і пісьменніца, і педагог, і таксама грамадскі дзеяч. Вось як увогуле ўдаецца ўсё гэта адначасова спалучаць вам асабіста, ды зрэшты і многім цяпер таксама беларускім жанчынам? Гэта заўсёды ўдавалася беларускім жанчынам, гэта ніякае не дзіва. І калі мы ўспомнім нашых бабуль, калі мы ўспомнім нашых мам, якія расцілі нас у 90-е, у тыя гады, калі наогул было незразумела таксама, як жыць. Мы проста такія, мы выхаваныя моцнымі жанчынамі, і мы самі такія, проста бярэш і робіш. Галоўнае рабіць, а гэта мы ўмеем. Дзякую вялікі. На сувязі была спадарня Ганна Севярынец, шматдзетная маці, пісьменніца, таксама педагог, дачка Тацяна Севярынец, якую сёння зняволілі ў ізалятар у Віцебску, і сястра палітвязня Паўла Севярынца. Спадарня Ганна Севярынец была маім і спадарства госцем.